Кантынентальнае спаборніцтва ў Сербіі – гісторыя пра пераадоленне. Дзяўчына неаднаразова праходзіла адборы, але ж запаветная пуцёўка ўсё не давалася. І вось доўгачаканыя старты і адразу добры вынік. У паядынку за бронзу Святлана Котенко перамагла прадстаўніцу Турцыі. Поддержка тренеров – это, наверное, самое главное, и то, что меня, как это сказать, давало мне уверенность, что я могу, падала, поднималась. Арына Демченко мае крыху больш вопыту, што дапамагло ёй стаць чэмпіёнкай у сваёй вагавой катэгорыі. Асаблівыя пачуцці ў Сербіі, адзначае спартсменка, выклікала нацыянальная сімволіка. Яна, нагадаем, пэўны час адсутнічала на міжнародных спаборніцтвах. Были, конечно, особые чувства. У нас давно не было ни гимна, ни флага. Мы ходили без формы, без какой-либо символики. И эти соревнования остались очень яркие впечатления, воспоминания. У нас 6 раз играл гимн. Вот. Очень гордо и очень круто получилось все. Узнагароды не падстава расслабляцца. Дзяўчыны рыхтуюцца да новых выклікаў. Наперадзе спаборніцтвы ўжо сярод дарослых спартсменаў.